Бадай адзін з самых каштоўных падарункаў на сваё тысячагоддзе Брэст атрымаў з рук кіраўніка дзяржавы. Брэсцкая біблія пра стагоддзе вярнулася дамоў. Арыгінал выдання, які быў надрукаваны ў 1563 годзе ў брэсцкай друкарні, сёння знаходзіцца ў музеі гісторыі горада. Наверное, не имеет значения, в каком музее эта Библия бы хранилась. Самое главное, я всегда мечтала об этом, чтобы эта Библия вернулась к нам в город. Конечно, мы горды, и тут нечего скрывать, что Библия все же будет храниться в музее истории города Бреста. На думку даследчыка, у брэсцкай альбо радзівілаўскай біблія ў шэрагу іншых беларускіх выданняў 16 стагоддзя ўражвае сваю велічу, вагою, памерамі, колькасцю старонак, багаццем ілюстрацый. Упершыню ў беларускім кнігадруку у ёй быў размешчаны прадметны паказальнік. Немалая рэдкасць і наяўнасць гравіраваных тытульных лістоў перад старым і новым запаветамі. Акрамя прыгожага аздаблення, работа над тэкстамі вялася буйнымі вучонымі таго часу. Берасцейская Библия является сведчаннем вельмі высокого уровня интеллектуальной культуры в Берасці и Беларуси. Фактично для працы над этой книгой тут собрались эксперты из разных краін свету, які працавали над перакладом, над каментаваннем, над падрыхтоўкай книги до друку. Спачатку эта праца пачыналася ў Польшчы, у Пінчаве, але завершана она была тут у Берасці. З момента перадачы бібліі берасцейцам прайшло 4 месяцы. За гэты час унікальнае выданне рыхтавалі да выставы, каб з ім маглі пазнаёміцца жыхары і госці Брэста. Біблія радзівіла надрукавана па загаду старасты горада ў 16 стагоддзі. У 21 стагоддзі ганаровая місія па яе размяшчэнні ў экспазіцыю музея у старшыні гарвыканкама Александра Рагачука. Музей истории города мы будем наполнять раритетными экспонатами. Наше законодательство, бюджетное законодательство предполагает приобретение раритетов в том числе за счет и бюджетных средств. Поэтому, вероятно, каждый рубль, вложенный вот в эти раритеты, он потом отдастся сторице, не обязательно финансовым результатом, а что-то останется у кого-то здесь, кто-то просто по-другому посмотрит на историю своего города. Каб захаваць рарытэт, неабходныя адмысловыя умовы для падтрымання належнага тэмпературнага і вільготнага ўзроўню. Для гэтых мэтаў была створана вітрына, адна з лепшых у Беларусі, са шклом, якое амаль не прапускае промні ультрафіолету і аздобленае клімат-кантролем. Плюс есть свой еще датчик в самом устройстве, который можно регулировать, то есть для того, чтобы в зависимости от того, что здесь происходит внешне, то есть или жарко, или холодно, то есть оно будет поддерживать нужную температуру для книги. Она составляет 18-20 градусов по Цельсию плюс, и влажность должна быть не более 55-60%. Па правілах захавання старадаўніх выданняў экспанавацца біблія 16 стагоддзя можа не больш за 3 месяцы ў год. У другі час яна будзе знаходзіцца ў адмысловым кантэйнеры. Кіраўніцтва горада выступіла з прапановай 3 месяцы экспанавання разбіць на некалькі этапаў, каб пазнаёміцца з друкаваным сімвалам духоўнай і культурнай еднасці маглі як жыхары горада, так і замежныя турысты. Вераніка Якавец, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».